Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Франц Сілко. Казка «Бобрак Плясік і Цімоша». Ілюстрацыі да казкі зрабіў мастак Вячеслаў Шайнураў. 2 дні таму Бобрак Плясік пакінуў бацькоўскую хату на згібе ракі і паплыў уздоўж берага у пошуку прыстанку для самастойнага жыцця. Натрапіў на прыгожую мясціну ля маляўнічага вярка за вярсту ад роднага котлішча, ды і вырашыў пры ёй пасяліцца. Вядома, жыць аднаму невялікая радасць. Ні табе паразмаўляць з кім, ні падурэць, ні параіцца ў хвіліну няпэўнасці. І з харчам, вядома, аднаму цяжэй, як у талацэ. Асабліва, калі захварэеш. Вось надумаешся асініну падгрызці ды паваліць. А не зможаш, бо сіл жа ў хворага вобмаль, а памагчы няма каму. Хоць кладзіся тады і з голаду памірай. Добра, як на зараснікі вадзяных лілеяў ці на кубкі трыснягу натрапіш, то пад'ясі, а як не? І ўначы, як раптам захаладае, няма да чайго цёплага пляча адзінотніку дзеля сугрэву прыхінуцца. А галоўнае, як ад заклятых ворагаў, ад лісіц ды ваўкоў ратавацца. У грамадзе варта аднаму бабру пляснуць хвастом па вадзе ў выпадку небяспекі, і вось ужо кожны пра яе ведае. У адзіноце ж зусім іначай усё. Падпільнуе драпежнік непрыкметна і думай тады, як ягоных безжаласных вострых зубоў унікнуць. Адным словам, кепска аднаму. Вядома, калісьці адысці ад бацькоў дзеля стварэння ўласнай сям'і кожнаму бабру маладзёну давядзецца. Ды не цяпер жа гэта рабіць Плясіку, у якога яшчэ, як кажуць, малако на вуснах, ды на вусах ледзь-ледзь абсохла. Але надта ж ужо маладому бобраку хацелася свет паглядзець, бо ён жа свет наўкола такі квяцісты ды прывабны. Адны віры з запрудамі на рацэ вунь колькі незвычайнага ў сабе тоіць. А яшчэ ж дываны разнатраўя і красак па берагах. А яшчэ ж аблокі, што адбіваюцца ў вадзе і плывуць па ёй безупынна чародамі. Вочы можна згубіць ад такога хараства. Праўда, што не крок ля ракі, то нешта прыўкраснае, новае, дагэтуль небачанае. Вось тут мятлік ля самае тваёй пысы крылцамі утрапёна махае, быццам нешта сказаць хоча. А вунь там птушачка невялічка з гнязда вылецела, ціўкае над вухам, птушыныя свае гісторыі заўзята распавядае. А там, глядзіш, нейкая калматая істота апусціла голаў да вады і наталяе смагу ды бляе раз-пораз. Вось такія дзівосы ўсюды. А тут сядзіш цэлы дзень у хатцы і нічога з тых дзівосаў не бачыш. Дазволяць бацька і маці на якую гадзіну з братамі і сястрой паплаваць у заточцы. Не паспееш поўсць як след змачыць, а ўжо клічуць дадому хутчэй вяртацца. Быццам дома невядома якая пільная, неадкладная справа яго чакае. Ды, канешне ж, нікая то не справа вінаватая, а проста перасцерагаюцца бацькі. Маўляў, ці мала што можа з дзіцем падчас забавы без нагляду старэйшых здарыцца. Вось і пільнуюць штохвіліны любага нашчадка. Абрыдла Плясіку гэткая дробязная апека. Канешне, у хатцы бацькоўскай цёпла і бяспечна, але што гэта за шчасце сядзець днямі ў 4 сценах, як той казаў, мохам зарастаць.
Ні табе волі, ні табе уражанняў новых, а штодня толькі адно і тое, адно і тое. Вось і вырашыў Плясік уцячы з дому ды на свой розум жыццё ладаваць. Збег уначы, у потай, калі ўсе спалі з хаткі, і паплыў, куды вочы глядзяць. Узбіўся неўзабаве на вось гэты прыгожанькі вірок на ўзбоч пясчаныя выспы, ды і застаўся пры ім. Так быццам бы і збылася яго мара пра самастойнае, асобна ад бацькоўскай сям'і жыццё. Але як? З чаго гэта новае самастойнае жыццё пачынаць? Задумаўся Бобрык не на жарт. Думаў, і вось што ўрэшце рэшт надумаўся. Ну, канешне ж, з будоўлі трэба пачынаць. Балазе-бабёр, як гэта ўсім вядома, будаўнік спраўны, ад нараджэння адмысловы дойлід, кемлівасці і ўмельству якога у хаткабудаўніцтве нават і чалавек можа пазайздросціць. Вось нагледзеў Плясік танклявую альшыну на беразе, вырашыў яе паваліць. Упіўся зубамі ў кару, як бацька вучыў, калі ладзілі ля хаткі ўвезду запруду, пачаў грызці. Пагрызе, адпачне крыху і зноў грызці. Ох, цяжкая гэта ўсё-такі справа валіць дрэвы. І цяжкая, і небяспечная, бо і зубы можна пакрышыць аб каляную драўніну, і пад камель, калі дрэва ўжо падае на дол, няўрокам трапіць. Але ж не абысціся без яе, калі хочаш пабудавацца. Урэшце паваліў Плясік так-сяк альшыну. Легла яна камлём у ваду упоперак ракі. І так хораша зрабілася адразу Бобрыку, так весела, што жно сам сабе заўсміхаўся. Хацеў яшчэ адну альшыну падгрызці, але перадумаў, пакінуў на наступны дзень. Ды і заснуў неўпрыцям, стомлены ў высокім аеры пры свежым пяньку. І так моцна Плясік заснуў, што ні галасоў іншых звяроў, ні ўсплёску вады не чуў. Можа, 2 гадзіны гэтак спаў, натомлены працаю, можа, нават больш, аж пакуль квола вятрыска зусім не аслабеў, і сонца не пачало у бок прыпякаць. Расплюшчыў Плясік вочы і веры сабе не даў. Альшына, якую ён нядаўна паваліў, не ў вадзе, а на выспачцы, за колькі метраў ад віру ляжыць. Быццам чыясьці нябачная рука яе туды перацягнула, ды і кінула смажыцца на сонцы. Што за дзіва такое? Што за неспадзяванка? І галоўнае, каб хоць знак прысутнасці старонняй істоты дзе-небудзь застаўся. Круць Плясік сюды-туды, нідзе нікога не бачна. І толькі на краі выспачкі, побач з тым месцам, дзе камель альшыны пачынаецца, пара слядоў ямкамі на пяску ледзь-ледзь вымалёўваецца. А наўзбоч камля маленькая жабяня сядзіць пад жмутам воглай ціны. Кінуўся Плясік да жабяняці. «Дык вось, хто мне працу папсаваў!» – гукнуў сярдзіта. «Ты гэта зрабіла, дурное жабяня! А ну, прызнавайся, ты?» «О, ты яшчэ што прыдумаў!» – абурылася жабяня. «Аж прыкра слухаць такое! Сяджу ж, бачыш, ціхенька, нікога не чапаю!» «Ага, сяджу! А сляды чые паўсюль?» – не паверыў Плясік. «Вось след, і вось яшчэ, і вунь!» «Ды хіба ж гэта мае сляды? Паглядзі, якія мае ножкі маленькія!» – пачало апраўдвацца жабяня.
А тут след, дык след. Мне нават і не сніўся такі велічэзны. Сапраўды, усім слядам след, пагадзіўся Плясік. Ды ножак 4 у мяне, а не 2, як тут усюды на пяску. Ну, зноў твоя праўда. Яшчэ раз уважліва паглядзеўшы спачатку на сляды, а затым на ножкі збянтэжанага жабяняці, сказаў Плясік. Вось, бачыш, не хлушу я. Цяпер бачу. А што ты тут робіш, жабка? Жабка усхліпнула, выцерла лапкою мурзатую сваю запарушаную дробнымі пясчынкамі і камячкамі бруду пыску. Ды вось, ад бацькоў сажылкі збегла. Гэтак надакучылі яны мне са сваімі павучаннямі. Таго не рабі, туды не плыві, з тым не сябруй. Хто такое вытрымае? Вось я і не ўтрывала, падалася у прочкі. Ого! Акурат як пра мяне і пра маіх родзічаў распавядае, падумаў Плясік і навострыў вушы. 2 дні по кустоўі каля ракі бадзялася, пакуль не заблудзілася. Працягвала тым часам жабяня. Хацела да хаты павадаказіць, каб паклікаць каго-небудзь са сваякоў на дапамогу. Ды як на тое, вадакажык дзесьці ў прыбярэжнай твані згубіла. Можа, ты мне свой на хвілінку пазычыш? Я б з радасцю пазычу, але ж не маю, сказаў Плясік. Бацькі абяцалі на дзень народзінаў падарыць, а не паспелі, бо цяпер ужо і не ведаю, як яно будзе з абяцаным падарункам. Дык ты таксама ці не збег з дому? Ну, збег! Бадзёра з выклікам у голасе, маўляў, ведай нашых, адказаў Плясік і знарок, як мага весялей, засмяяўся. Кепска! Ой, як кепска! Прамовіла з сумам у голасе жабяня і прадоўжыла аповед пра свае невясёлыя прыгоды. А тут, я яшчэ ведаеш, надоечы буслу на вочы трапіла. Ён жа якраз цыбаты ненажэра на паляванне выйшаў. Па беразе ходзіць, ды цікуе, ды дзюбу сваю доўгую у кожную шчыліну торкае. Каго знянацку заспее, таго і глытае. Каб не гэтая ціна, дык пэўна, і мяне б з усімі вантробамі праглынуў бы. Добра схавацца паспела. Пашанцавала табе сапраўды, пагадзіўся Плясік. Хацеў дадаць, вось як яно бывае, калі дзеці бацькоў не слухаюць. Але тут жа пра ўласнае непаслушэнства успомніў і прыкусіў язык. Яшчэ і як пашанцавала, усхліпнула жабяня. Адно кепска, надта ж самотна мне, і есці хочацца. А тут, каб кузюрка дзе. Ой, глядзі, ці не ён гэта, бузел зноў ляціць, сказала гэтак і здранцвела ад страху. Так спалохалася жабяня птушкі, што і схавацца як след не дало рады. Тулава пад жмут ціны сяк-так збольшага уціснула, а ногі вонкі тырчаць. Вялікая белая птушка самавіта праляцела над вірам, знікла па-за хмызам. То не бусел, то чапля, удакладніў Плясік. Абое яны рабое, што той, што гэтае, падало голас з-пад ціны жабяня. Праглынуць і вокам не міргнуць. Ужо на што вуш шкадлівы, а і той з іх небяспечны, бо глытае памалу, не зараз,
дык і адбіцца ад яго можна. Не тое, што гэтыя двое, дзёб, глык і няма цябе. Жабяня вылезла з падціны, перасцярожліва зыркнула вачыма па баках, скокнула ў вір. Пагайдалася колькі хвілін пластам на паверхні вады і знікла ў спляценнях багавіння. А Плясік адышоўся воддаль ад выспачкі, зноў пра дзівосы з камлём задумаўся. Думаў Бобрык, хто б гэта мог на плён ягоныя працы паквапіцца, і нічога не надумаўся. Тады вырашыў ён падпільнаваць зламысніка. Зацягнуў альшыну зноў у вір, стаіўся ў аеры, ды сядзіць чакае. Але дарэмна чакаў, бо так ніхто да вечара паблізу і не паказаўся. Толькі рак-пустэльнік высунуўся на хвіліну з вады, убачыў Плясіка і зноў сігануў палахлівец задам наперад у свой схрон пад абымшэлым каменнем. Калі зусім сцямнела, маці колькі разоў гукнула яго здалёку, каб вяртаўся да хаты. Хацеў Плясік адазвацца, ды не асмеліўся, і няёмка было, і сорамна чамусьці. Затое з бліжняга лецішча адазваўся на яе голас сабака. Брахнуў раз, другі, енкнуў, быццам нехта на хвост яму наступіў, і ўсё сціхла. Уранку, ледзь сонца ўзышло, зноў узяўся Плясік за працу. Хацеў перад тым, дзеля весялосці, жабянём пагаманіць. Гукнуў раз, другі, але не дагукаўся. Мабыць, да бацькоў небарака вярнулася, падумаў. Уявіў, як сядзіць жабяня шчаслівая ў сажалцы побач з бацькамі, і аж зайздросна яму стала. Але даў зайздрасці рады, прагнаў прэч. Дрэўца, якое ён зараз нагледзеў, расло воддаль ад берага на стромым абрыве і было значна таўсцейшае за ўчарашняе. Таму і паваліць яго аказалася куды цяжэй. Стаміўся Плясік, пакуль паваліў тое дрэва, не жартачкі. Так назавіхаўся бядак, што нават есці не захацеў. Глымзнуў похапкам пасак кары з паваленага дрэва, ды і палез у хмыз пад абрывам. І ледзь паспеў прылегчы, як тут жа і заснуў. Прачнуўся ён ад усплёску вады, падхапіўся з прасоння і знямеў ад нечаканасці і сполоху. Наўпрост да яго брыў па вадзе краем віру хлопчык год 7 у кароткіх шорціках і майцы. Дык вось, хто маю альшыну учора з віру на выспачку перацягнуў, падумаў Плясік і зачыўся глыбей у ямку паміж карэнямі хмызу. А хлапчук усё бліжэй і бліжэй да абрыву падыходзіць. Вось ужо і канапаткі на ягоным твары, і шнара на каленях ад прыбярэжнай асакі зусім выразна бачныя. Што рабіць Плясіку? Трэба ў ваду спускацца, а няма як. Абрыў такі стромы ды круты, што толькі ў вір скочыць з яго можна. А як скочыш, калі хлапчук гэтак блізка? І што наўмеў таго хлапчука? Вунь, летась, гэткі ж, як ён, хлапчукі, з лецішчаў, стрыечнага Плясікавага брата Плясь-Пляся у браднік падчас лоўлі рыбы ледзь не зацягнулі. Цудам выбраўся з аблогі. Ох, і трапіў жа ён у пастку, а ўсё з-за упартасці, непаслуху маці, і вось якія непярэліўкі атрымаліся.
А хлапчук усё бліжэй і бліжэй падыходзіць. Адно добра, не бачыць ён пакуль што плясіка за хмызам. А калі раптам надумаецца узлезці на абрыў, што тады рабіць, куды уцякаць, дзе хавацца, дзе шукаць паратунку? Ды на шчасце плясіка штосьці зазвінела ў хлопчыка ў кішэні. Дастаў хлапчук з кішэні тое штосьці кшталту вадакажака, прыклаў да вуха, і твар адразу ж спахмурнеў. Быццам яго за нешта строга дакаралі вычытывалі, а ён, не маючы чым апраўдацца, моўчкі слухаў ды чырванеў раз-пораз. «Добра, мама, даруй», – толькі сказаў напрыканцы і паклаў рэч у кішэню. Узрадаваўся плясік, што вось і пойдзе хлапчук дадому, але дарэмна. Спыніўся той на хвіліну, азірнуўся незадаволена, махнуў рукою, адчапіць, маўляў, і зноў пабрыў наперад да абрыву. Зусім страшна стала плясіку. Так страшна, што ногі задрыжэлі, ды поўсць на спіне адчуў шчаціннем узнялася. Заплюшчыў ён вочы, выгнуўся з пружынаю, ды як скокне з абрыву ў вір, амаль усутыч з хлопчуком і ўпаў у ваду. Так блізка, што нават скуру ягоную пысы адчуў, да хутчэй у сярэдзіну віра, да туды, дзе глыбей і бяспечней паплыў. Падплыў пад нейкую патарчаку, стаіўся сядзець. Але ж колькі будзеш сядзець у вадзе? Бабёр жа не рыбіна, яму паветра патрэбнае, каб дыхаць. Адштурхнуўся пляцік хвастом ад патарчакі, паплыў угору. Вынырнуў з вады. Бачыць, сядзіць хлапчук на выспачцы, дрыжыць ад страху і румзае. А побач з ім жанчына стаіць, ды выгаворвае яму: «Не слух ты, Тимоша, кажа, чаму не пайшоў да хаты, як клікала? Хіба можна гэтак лёс спакушаць, аднаму панад рэчы гойсаць? Вось добра, як з полахам толькі абышлося, а мог жа і патануць. І хто б тады цябе ратаваў?» Глянула на ваду, убачыла плясіка, засмяялася. «Дык вось хто цябе напалохаў! Гэта ж бобрык! Ён, мабыць, сам не менш за цябе спужаўся. Відаць, таксама ад маці збег, а цяпер і не рады ўжо, што так зрабіў. Гэта ён, пэўна, рыбаю хацеў паласавацца. Вось і збег туды, дзе яе болей», – сказаў Тимоша. «А каб лягчэй было лавіць, вырашыў запруду зрабіць». «Ну хіба ж бабры рыбу ядуць?» – засмяялася маці. «Яны ж карою, ды маладым голлем, ды рознымі раслінамі харчуюцца. Вось бачыш, колькі табе яшчэ трэба ўсяго даведацца, перш чым лічыць сябе самастойным. І бобрыку таксама. Вось і навука вам абодвум будзе, як бацькоў трэба слухаць, ды не засмучаць іх кепскімі паводзінамі». Пачуўшы такія словы, глынуў плясік паветра і зноў плясь у ваду. Ды не да берага гэтым разам паплыў, а ў накірунку бацькоўскае хаткі. Гэтак яму маці з бацькам ды братоў і сястру захацелася бабачыць, што нават пра альшыны свае забыўся. Плыве ён, а з галавы думка пра бацькоў не выходзіць. Уявіў сабе, як яны бядуюць, сумуюць па ім. І так яму аж да слёз сорамна ды прыкра зрабілася. Даглядалі яго бацькі, песцілі, кармілі, а ён вось як ім за іхні клопат аддзячыў. І як цяпер апраўдавацца перад імі. Праплыў плясік яшчэ колькі метраў пад вадой, зноў вынырнуў, азірнуўся, бачыць, жанчына з хлопчуком ужо берагам да хаты ідуць. Тут і хлапчук азірнуўся.
сустрэліся яны з плясікам паглядамі і падаліся кожны сваім шляхам. Прыплыў плясік дадому. Сустрэлі яго бацькі і сястра з братамі, паўшчувалі, канешне, што гэтак доўга бадзяўся немаведама дзе, але неўзабаве, убачыўшы, як шчыра перажывае ён сваё непаслушэнства, даравалі правіну. І зноў зажыў плясік у бацькоўскай хаце, весела і шчасліва. Удзень бацьку і маці запруду рамантаваць дапамагае, увечары з сястрой і братамі сярод вадзяных лілеяў і багавіння плавае, у гульні розныя гуляе. І больш ужо ніколі без ведама старэйшых з хаткі не адлучаецца. А калі і адлучаецца, заўсёды бацькоў пра тое, дзе цяпер знаходзіцца, праз падораны такі да дня народзінаў вадакажак папярэджвае. Нядаўна, кулогуючыся ў затоцы, плясік, жабяня, з якім падчас прочак лявіру пазнаёміўся, сустрэў. Крыху падрасла жаботька, але, казала, ад бацькоў таксама надоўга не адлучаецца. Нумарамі абмяняліся, цяпер вадаказяць адно аднаму. А прыкры той выпадак у Веры і па сёння плясік памятае. І надта шкадуе, што гэтак яны тады з хлопчуком тым Цімошам недарэчна разышліся. Маглі ж і пасябраваць, напэўна. То, можа, калі-небудзь яшчэ спаткаюцца, пасябруюць. Вось прыедзе Цімоша зноў са сваімі бацькамі на лецішча, тады і спаткаюцца. Магчыма, і пагамоняць, і пакупаюцца разам у рацэ, і нават пападарожнічаюць уздоўж берага. Але для гэтага падрасці абодвум трэба, набрацца спрыту ды моцы, а то ці мала што зноў можа здарыцца. Вада ж – гэта не толькі радасць і месца для гульню, але і небяспека. Яна хоць і шмат карыснага дае жывёле і чалавеку, свавольства нікому не даруе. Франц Сілко, Бобрак, Плясік і Цімошка.